Барацьба з коронавірусам і распілы бюджэту. Пакуль шараговыя лекары рызыкуюць жыццямі, змагаючыся з пандэміяй, чыноўнікі ад медыцыны і іх дзелавыя партнёры працягваюць выводзіць мільёны ў схемы з прыкметамі карупцыі. Хто і як нажываецца на здароўі беларусаў, чаму знакамітая справа медыкаў не спыніла падазроных схем? Вы глядзіце перадачу «Давайте разбираться». З вами Вольга Ратмірова. І Станіслав Вашкевіч. Сёння ў нашым выданні. Чым цяжэй хвароба, тым большая распіла бюджэту. Вы в курсе, что вас на Цивита поставляе у 7 разоў даражэй лекі, якія самі лекі каштуюць? Упаковка под выглядом инноваций. А чем в условиях высокие цены, белорусские компании ничего не производят, они покупают инвалк, таблетку, которую фасуют и упаковывают здесь в Беларуси. Што насамрэч хаваецца пад вывескай беларускай фармацэўтычнай вытворчасці. Беларусь павінна вырабляць уласныя лекі. Па-першае, каб знізіць кошты, а па-другое, гэта пытанне нацыянальнай бяспекі. Аб гэтым заявіў Александр Лукашенко 10 гадоў таму. І ўлады распачалі праграму імпартазамяшчэння. Што з гэтага атрымалася? Давайце разбірацца. За апошнія дзесяцігоддзі доля айчынных прэпаратаў у аптэках вырасла з 20% да больш за палову. За гэты час у Беларусі з'явіліся з десятак новых прадпрыемстваў рознай формы ўласнасці. Распачаўся выраб сотень новых позиций. Есть определенное развитие, да, но это развитие все равно, как правило, совместное. Совместное не только белорусское производство, да, а белорусско-российское, там, как вы сказали, белорусско-индийское. Мы говорим, что лучше производить у нас, пусть это будет дороже, но наше, потому что у нас оно и останется. У нашым доследзе нас найперш цікавілі інавацыйныя міжнародныя прадпрыемствы. Тыя, якія патэнцыйна могуць спрычыніцца і да распрацоўкі леку супраць пандэміі каронавірусу. І падавалася, знайшлі. Сумеснае таварыства з абмежаванай адказнасцю на Цивита стварыла ў Віцебскай вобласці вытворчасць, спецыялізаваную на леках для анкалагічных, аўтаімунных ды акурат цяжкіх інфекцыйных захворванняў, да якіх адносіцца і COVID-19. Гэты праект акумулюе ў Беларусі перадавы досвед найбуйнейшых сусветных кампаній з Расіі Біакат, Індыі Надкофарма, Літвы, Жыавалда ды іншых. Кампанія была зарэгістравана ў 2012 годзе, а ў 2016 ужо выйшла ў кола лідараў беларускай фармацэўтыкі, перадусім у справе лекавання супраць раку. Па аб'ёме продажаў летась кампанія Націвіта стала лідарам у анкалагічным сегменце і заняла 5-ю пазіцыю ў рэйтынгу фірмаў шпітальнага сегменту. Адзін з флагманскіх прэпаратаў, які Націвіта пастаўляе беларускім шпіталям, гэта трастузумаб. Параўнаўчы нядаўняя распрацоўка, якая дазваляе кропкава змабілізаваць антыцелы ў арганізме на змаганне са злаякаснай пухлінай. Вывад на рынок 3 нашых біяаналагаў па выніках аукцыёна ў 2016 годзе дазволіў краіне зэканоміць больш за 10 мільёнаў долараў. І гэта толькі першы этап. Але галоўны ўклад не грашовы, а ўратаванне чалавечых жыццяў, тлумачыць саўладальнік кампаніі Алексей Сычоў. Мы разумеем, што няма нічога даражэй жыцця і выкарыстоўваем любую магчымасць падоўжыць чалавеку актыўнае даўгалецце. А колькі ж бюджэтных грошай чалавечых жыццяў выратавала распрацоўка Націвіты за 4 гады, што прайшлі з таго часу па сённяшні дзень. Каб высветліць гэта, мы вывучылі дзяржаўныя закупы анкалагічных прэпаратаў з 2017 году. І вынікі нас шакавалі. У 2018 годзе Белфармацыя закупіла ў Націвіты 10 тысяч упаковак Тэмабу. Пад такой назвай гэтая фірма зарэгістравала трастузумаб у Беларусі па $860 за штуку. Між тым, упакоўка аналагічнага прэпарату Гертыкат каштуе ў маскоўскіх аптэках ад $100, у 7 разоў танней. Сярэдні ж кошт на трастузумаб зараз прыкладна $500 у расійскай аптэцы. Але трэба ўлічваць, што гэта раздробны кошт, куды закладзеныя выдаткі на заробкі фармацэўтам, транспарціроўку, абслугоўванне самой аптэкі і падаткі. Мы падумалі, можа такая неверагодная пераплата з бюджэту – гэта форма дзяржаўнай падтрымкі айчынных прадпрыемстваў. Але, як выявіла наше далейшае расследаванне, калі што Націвіта на той момант і распрацавала, то толькі падазроныя фінансавыя схемы. Прэпарат, які Націвіта пастаўляла Белфармацыі, паступаў у Беларусь ужо ў цалкам гатовым выглядзе з Расіі. Вырабляла яго расійская кампанія Біакат, тая самая, чый аналагічны лек прадаецца ў маскоўскіх аптэках у 7 разоў танней. Пра тое, што вытворцам быў Біакат, гаворыцца і ў апублікаваных выніках дзяржзакупаў. Гэта нам пацвердзілі на заводзе ў Бешанковічах, дзе Націвіта адкрыла свой вытворча-даследчы цэнтр.
Предприятие работает с 2017 года. Партнером Биокат, ЗАО Биокат российская, это по биологическим продуктам. Зараз пасля пабудовы новага цэху Націвіта са слоў яе кіраўніцтва плануе распачаць пэўную лакалізацыю вытворчасці. Это противоопухолевые лекарственные средства, и производство таких лекарственных средств очень сложное. Немногие компании могут себе это позволить. Але на пачатак красавіка на вытворчасць трастузумабу у Націвіта яшчэ не было пакету дакументаў на выраб поўнай вытворчасці. А гэта значыць, што кампанія працягвала пастаўляць белфармацыі прэпарат цалкам выраблены ў Расіі і проста накручваць у разы кошт на яго для беларускага бюджэту. В начале марта мы в Центр экспертиз подали в официально установленном порядке документы на внесение изменений. То есть раньше мы упаковывали, а мы сейчас переходим на полный цикл. По трастузумабу в конце года у нас осуществится внесение изменений. На момант выкрытых нами паставак Націвіта сама нават не пакавала ў мясцовую упакоўку прывезеныя расійскія лекі. Гэта рабіла дзяржаўная Акадэмфарма. Такім чынам, як бачым, удаваная лакалізацыя вытворчасці лекаў часта выглядае наступным чынам. Бярэцца замежны лек, фасуецца ў беларускую упакоўку і прадаецца дзяржаве ў 10 разоў даражэй. Адзінае, чым да ўсяго гэта спрычынілася кампанія Алексея Сычова, гэта тым, што пралабіравала сабе статус манапольнага імпарцёра пад фэйкавай маскай мясцовага вытворцы. Такім чынам, лек, які ў расійскай аптэцы звычайны грамадзянін можа набыць ад $120 за упакоўку, белфармацыя оптам дзесяткамі тысяч упаковак набывала па $860 за упакоўку. Пераплата ў 7 разоў. Такім чынам, беларускі бюджэт у 2019 годзе толькі за одну пазіцыю пераплаціў $6,5 мільёнаў. Між іншым, такія ж закупы па такіх жа коштах і ў такіх жа аб'ёмах адбываліся і ў 17 і ў 18 годах. І гэта не адзіны лек, праз які мільёны долараў дзяржаўных грошай перапампоўваюцца на гэтую фірму. У 2017 годзе Націвіта выйграе тэндеры на пастаўку індыйскага леналідаміду. Лек выкарыстоўваецца пры міеломе, раку крыві. У аптэках расійскі прэпарат вытворчасці Індыя каштуе ў пераліку ад $200 до $400 за упакоўку. Беларуская дзяржава заплаціла за яго Націвіце ў дазіроўцы 15 мг больш за 5000 рублёў, у 13 разоў даражэй. Швейцарскі арыгінал, што лічыцца значна больш якасным і, адпаведна, даражэйшы, па коштах у расійскіх аптэках каля 3000 беларускіх рублёў. Амаль удвая танней, чым беларуская Націвіта атрымлівае за яго індыйскую копію, якая, дарэчы, таксама выдаецца за мясцовую вытворчасць. У нас есть зарегистрированные белорусские препараты, которые закупаются за счет средств бюджета. Только белорусские, условно говоря, потому что полного цикла нет здесь. У нас же нет своих химических заводов, которые производят субстанцию и так далее. На пастаўцы іншага леку, рытуксімабу, Націвіта накручвае менш, але ўсцяж атрымала на ім мільённыя звышпрыбыткі. Рытуксімаб лекуе аўтаімунныя захворванні. Это калі імунная сістэма чалавека ў выніку расстройства пачынае атакаваць здаровыя тканіны і органы. У 2015 годзе белфармацыя закупіла яго ў Націвіты па $850 за упакоўку. У расійскіх аптэках ён зараз каштуе каля $400, удвая менш. Меня многие просят выписывать препараты для того, чтобы купить их за границей. В Польше, в Литве, в Прибалтике. Потому что они там дешевле 2-2,5 раза. Дарэчы, пры тэндеры на пастаўку рытуксімаба фірмы Алексея Сычова замітавалі канкурэнцыю. У таргах удзельнічала два гульцы – Націвіта і Аканітфарма, яшчэ одна сычоўская контора, што займалася гомеопатычнымі препаратами. Тогда получается, что это совершенно разные юридические лица, которые могут действительно участвовать в этом конкурсе. Если в этой тендере участвуют 2 или 3 таких организации, у которых один собственник является, и ему принадлежит основная доля капитала, то это можно сказать, что и имитация в том числе. Мы даслалі ў Націвіту пытанне наконт коштаў закупаў, пацікавіліся аптовымі коштамі біякаду і атрымалі такі адказ. Варта звярнуць увагу, што ў пытанні адсутнічае 2015 і 2016 год, калі Націвіта ўпершыню выйшла на рынок Рэспублікі Беларусь з біялагічнымі лекавымі сродкамі і канкуравала з арыгінатарам.
У выніку на рытуксімаб і трастузумаб цэны ўпалі ў 1,5 і амаль у 2 разы адпаведна. Аднак размова пра розніцу ў коштах паміж лекам, арыгінальным і націвітаўскім джэнерыкам, што адбывалася з коштамі пры закупах у 2017 годзе і далей, нам так і не патлумачылі. Итак, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага расследавання? Удаванае імпартазамяшчэнне ў фармацэўтыцы прывяло да таго, што дзесяткі тысяч цяжка хворых беларусаў засталіся без даступных сродкаў для лекавання. Бо бюджэтныя грошы, выдзеленыя на набыццё прэпаратаў, разышліся ў падазроныя схемы на рахункі фірмы пракладак, якія маюць манапольную пазіцыю на беларускім рынку. Але хто з'яўляецца канчатковым бенефіцыярам у гэтых схемах і хто з беларускіх уладаў робіць такія схемы магчымымі? Фармальна заснавальнікі націвіты выглядаюць рэспектабельна. Міжнародны кансорцыум на чале з вядомай індыйскай кампаніяй «Натка» і менш вядомымі, але гучнымі назвамі са Славатчыны. «Віта Фарма», якая перадала паўнамоцтва «Інвестфарме», ды бізнесоўцы з Літвы «Жия Валда». Яе беларускі прадстаўнік Алексей Сычоў валодае адно толькі мінарытарным пакетам. Вось толькі калі прыгледзецца бліжэй, карціна выглядае крыху інакш. Мінарытарны інвестар – індыйская «Натка». Яе грашовы ўклад крыху большы за $4000. Другі замежны ўласнік націвіты – літоўская кампанія «Жия Валда». Ніякага дачынення да фармацэўтыкі не мае, а займаецца авіяперавозкамі. Адзінае, што яе звязвае з Беларусю ў прэсе, гэта расследаванне літоўскіх спецслужбаў аб кантрабандзе запчастак для верталётаў. Яе канчатковы ўласнік Гедымінас Жамелес вядзе бізнес з Ростэхам, рамантаваў аэрапорт Жукоўскі. Сваё меркаванне наконт бізнесоўца выказаў аналітык з Літвы. Одним из бизнес-партнеров его является семья Ильгама Рагимова. Ильгам Рагимов – сокурсник Путина и друг, можно, наверное, так назвать, личный друг его до сих пор. Его бизнес из-за его связей в России был неоднократно признан как угроза национальной безопасности Литвы. То есть это было признано Департаментом государственной безопасности. Словацкую фірму «Віта Фарма» заснаваў сам Алексей Сычоў з нейкім Геннадзем Літвінавым. Так, дарэчы, клічуць уласніка маскоўскага рынку на паўднёвым захадзе Менску. Сычоў, дарэчы, з'яўляецца ганаровым консулам Славатчыны ў Беларусі. Цяпер Славатчыну сярод акцыянераў націвіты прадстаўляе іншая фірма – «Інвестфарма», зарэгістраваная ў маленькай славацкай вёсцы з адрасам, па якім Google Мапа показывае чистое поле. Если она регистрируется и там не находится, то тогда уже включается законодательство, тогда ее регистрирующие органы, если проверить, что она находится не по адресу и там никого и ничего нету, ее просто могут ликвидировать. Там, где я зарегистрирован, по месту нахождения должны находиться мои правоустанавливающие документы. Дарэчы, падобна, як і славацкі заснавальнік націвіты, называецца і другая фармацэўтычная кампанія Сычова «Вітвар». Зараз уласнікі арганізацыі яго жонка і сын Уладзімір. Сын адначасова намеснік дырэктара ў націвіце. Алексей Сычоў праходзіў па справе дактароў, але лавы подсудных пазбег. Он был фигурантом в деле фармацевтов, как в роли взяткодателя, но тогда он заболел, находился в Витебской больнице, то ли операцию делали, то ли что, и его дело просто было приостановлено. Найвышэйшым урадоўцам, пакараным за карупцыю ў медыцыне, апынуўся намеснік міністра аховы здароўя Ігар Ласіцкі. За ім прызналі хабар на $25 000. Тое, што следства не пайшло вышэй глыбей, улічваючы распілы на дзесяткі мільёнаў долараў, толькі па асобных пазіцыях выклікала сярод іншых абурэнне журналіста-расследавальніка Сергея Сацука, затрыманага нядаўна камітэтам дзяржкантролю паводле абвінавачвання ў атрыманні хабару, якое беларуская асацыяцыя журналістаў назвала надуманым. У нас, вот вспомните, даже за последние, там, сколько там, 15-20 лет, ни одного вице-премьера там, да, никогда не закрывали. То есть максимум замминистра. Дальше это уже, значит, уже подрыв репутации власти. Дальше нельзя двигаться. Поэтому на Лосицком все закончили. Рынок поделен между четкими структурами, то есть определенными компанией. Никто посторонний туда влезть совершенно не может. Не праходзіў па справе дактароў у прыватнасці чалавек, які адчольваў Міністэрства аховы здароўя ў часе, калі нарадзілася апісаная намі падазроная схема.
Гаворка пра Васіля Жарко, які спярша ціха перайшоў на пасаду віцэ-прэм'ера, а потым адышоў ад справаў, набыўшы сабе ў Менску шэраг люксусных аб'ектаў нерухомасці. Очень сильные крыши, которые даже КГБ не смог преодолеть. Да? То есть, вот КГБ как закончено дело на Лосицком, это еще раз говорит, что вот эта вся система, которая была создана при Жарко, да, она действует. Кар'ера Жарко, дарэчы, паводле выдання навіны.BY, неадрыўна звязаная з перамяшчэннямі Людмілы Пастаялкі, папярэдніцы Жарко на міністэрскай пасадзе. Дачку Пастаялкі Ірыну Абельскую некаторыя СМІ называюць мамай Мікалая Лукашэнкі. У нас няма доказаў таго, што сувязі Жарко і Лукашэнкі ідуць далей запрацоўныя. Аднак роля апошняга ў дадзеных схемах праглядаецца як мінімум ускосна. Александр Лукашенко заўсёды паслядоўна выступаў супраць удзелу ў дзяржаўных закупах пасярэднікаў, указваючы, што яны часам накручваюць да 30% да цаны вытворцы. Здавалася б, лагічна, але адсоўванне ад тэндераў пасярэднікаў наадварот стварае умовы для карупцыі, бо для міжнародных вытворцаў лекаў ды медыцынскіх прэпаратаў Беларусь, як правіла, за малы рынак, каб адсочваць мясцовыя тэндеры і ўдзельнічаць у іх наўпрост. Калі б пасярэднікам не ладзілі перашкодаў, то на тэндеры рэгістраваліся паенты шматлікіх міжнародных кампаній. Канкурэнцыя змушала б іх зводзіць сваю маржу да мінімуму. У нас же были уже дела медиков там и так далее, когда в сговоре были там субъекты хозяйствования, когда техническое задание прописывалось четко под одного поставщика, и, соответственно, уже понятно было, кто выиграет. Замест гэтага ўлады часта дапускаюць да таргоў толькі аднаго пасярэдніка, даючы яму фэйкавы статус мясцовага вытворцы і дазваляюць яму накручваць цану ў 10 разоў. Але, магчыма, ўсё зусім інакш. Мы накіраваліся ў Націвіту, каб гэта высветліць. Мы провели журналистское расследование по поставках ТМАПа на Минздрав. ТМАП, который он же Гертекат, который вырабляет компания Биокат, который в России коштует в районе $120, вы поставляете его Минздраву за 900, за 860 долларов. Поставляли до этого, в этом ходе тендер. Да. По тендеру снизилась цена. Отрывливается, что... Так, да? Да. А это кто, что за отдел? Это отдел сотрудников. Выходите, пожалуйста. Людей, которые вам ответят на вопрос, зовут руководитель. Алена, привет. Пасля такого красамоўнага адказу мы паспрабавалі атрымаць каментар ад першага намесніка міністра па ахове здароўя Дмітрия Піневіча. Станислав Вышкевич, я керівник отделу расследования на телеканале «Белсат». Мы провели журналистское расследование про закупы леков от раку. Брифинг идет? Вы в курсе, что вас Націвіта поставляє у 7 разів дорожей леки, які самі коштують? Між тым, праз недахоп сродкаў у бюджэце дзяржава не можа набыць запланаваную колькасць лекаў для хворых на ВІЧ, хаця там Беларусь таксама нібыта правяла паспяховае імпартазамяшчэнне. Але з прыходам на рынок беларускіх фірмаў у 2019 годзе імі прапаноўваліся кошты на 150, 250 і нават на 400% вышэй за кошты мінулага года па такіх пазіцыях, як Дарунавір, Ламівудзін, Абакавір. Але па заканадаўству стартавы кошт павінен адпавядаць кошту закупаў па мінуламу году. У выніку Мінздароўя закупілі незарэгістраваныя лекі ў замежнікаў. Дамовы заключылі з індыйскай, расійскай і эстонскай фірмамі. Компании, у которых были зарегистрированы препараты, они своего рода монополисты были в стране. И они начали диктовать цены. А чем в условиях высокие цены, белорусские компании ничего не производят, они покупают имбалк, таблетку, которую фасують і упаковують здесь в Беларусі. Зараз Беларусь звяртаецца з дапамогай для змагання з каронавірусам, у тым ліку для закупаў апаратаў ШВЛ, лекаў, сродкаў абароны. На гэтыя мэты Беларусь просіць у Сусветнага банку 140 мільёнаў еўра крэдытных сродкаў. А на адной толькі апісанай намі схеме бюджэт перавёў на афшору прыкладна палову ад тых грошай, якія Беларусь спадзяецца атрымаць у якасці міжнароднай дапамогі. І так, што мы высветлілі па выніках нашага расследавання. Частка лекаў, зарэгістраваных у нашай краіне як беларускія, насамрэч у Беларусі толькі пакуюцца. Закупаюцца ж яны за мяжой часам у 10 разоў танней, чым каштуюць там у раздробным продажы. Звышпрыбыткі рукамі дзяржаўных закупнікоў накіроўваюцца ў замежныя кампаніі пракладкі.
Каб не пропустить новое расследование телеканала Белсат, Подписывайтесь на наш YouTube-канал и у социальных сетках. с вами была Вольга Ратмирова И Станислав Вашкевич. До встречи.